Припинок. Областная больница. Троллейбус следует у конечной Свердлова. Осторожно, двери зачиняются. Наступны припинок Тельмовский лес. Поважаныя пассажиры, Наш троллейбус рухается по маршруте номер 101. припинок Тельмовский лес. Осторожно, двери зачиняются. Наступны припинок Усходний микрорайон. Припинок Усходний микрорайон. Осторожно, двери зачиняются. Наступны припинок Дитячий городок. Припинок Дитячий городок. Троллейбус следует у конечной Свердлова. Осторожно, двери зачиняются. Наступны припинок Парк воинаў-інтэрнацыяналістаў. Паважаныя пасажыры, у сувязі з прыняццем закона Рэспублікі Беларусь аб адзінай дзяржаўнай сістэме рэгістрацыі і ўліку правапарушэнняў, і каб не трапіць у дзяржаўны банк дадзеных аб правапарушэннях, адміністрацыя камунальнага унітарнага прадпрыемства «Брэсцкі грамадскі транспарт» папярэджвае вас пра неабходнасць безумоўнай аплаты за праезд. Припинок Парк воинаў-інтэрнацыяналістаў. Осторожно, двери зачиняются. Наступны припинок Тэхнічны універсітэт. Припинок Тэхнічны універсітэт. Осторожно, двери зачиняются. Наступны припинок Богданчука. Паважаныя пассажиры, уступайте место для сядзення инвалидам, пожилым людям, жанчынам и пассажирам с детьми. Дапамажыце им при выходе с троллейбуса. Будьте узаемно ветливыми. Припинок Богданчука. Осторожно, двери зачиняются. Наступны припинок Завод. Припинок Завод. Троллейбус следует у конечной Свердлова. Осторожно, двери зачиняются. Наступны припинок Центр молодежной творчести. Припинок Центр молодежной творчести. Осторожно, двери зачиняются. Наступны припинок Зеленая. Припинок Зеленая. Осторожно, двери зачиняются. Наступны припинок Мопра. Паважаныя пассажиры, Наш троллейбус рухается по маршруте номер 101. припинок Мопра. Осторожно, двери зачиняются. Наступны припинок Проспект Машерова. Припинок Проспект Машерова. Троллейбус следует у конечной Свердлова. Осторожно, двери зачиняются. Наступны припинок Центральный універмаг. Паважаныя пассажыры, у сувязі з прыняццем закона Рэспублікі Беларусь аб адзінай дзяржаўнай сістэме рэгістрацыі і ўліку правапарушэнняў, і каб не трапіць у дзяржаўны банк дадзеных аб правапарушэннях, адміністрацыя камунальнага унітарнага прадпрыемства «Брэсцкі грамадскі транспарт» папярэджвае вас пра неабходнасць безумоўнай аплаты за праезд. Припинок Центральный універмаг. Осторожно, двери зачиняются. Наступны припинок Свердлова. Паважаныя пассажиры, падрыхтуйце праездныя документы для контролю.
Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак, Свердлова. канцавы прыпынак.